Добрый дзень, паважаныя аматары баскетбола. 22-23 снежня ў сталічным комплексе Рэспубліканскага дзяржаўнага вучылішча Алімпійскага рэзерва ў Мінску будуць разыграны ўзнагароды 25-го Кубка Беларусі сярод 4 мужчынскіх каманд. Цмокі Мінск, Барысфен Магілёў, Рубон Віцебск і Гродна 93. Таксама калектывы разыграюць і вось такія унікальныя і вельмі прыгожыя медалі. Нагадваем, лёсаванне будзе ажыццяўляцца наступным чынам. У кошыку А размешчаны назвы каманд, у кошыку Б нумары, якія будуць прысвоены калектывам у працэсе лёсавання. Удзел у цырымоніі прымае намеснік старшыні Беларускай федэрацыі баскетбола, заслужаны дзеяч фізічнай культуры і спорту Уладзімір Пятрович Расека. Уладзімір Пятрович, калі ласка. Уладзімір Пятрович, просім перамяшаць каманды ў кошыку А і выцягнуць адну з іх. Каманда Рубон Віцебск. І зараз просім перамяшаць і выцягнуць нумар з кошыку Б. Нумар 2. Команда з кошыка А. Барысфен Магілёў. І нумар з кошыка Б. Нумар 1. Команда з кошыка А. Мы падыходзім ужо да інтрыгі. Цмокі Мінск. І нумар з кошыка Б. Нумар 4. Апошняя каманда з кошыка А. Гродна 93. І нумар з кошыка Б. Нумар 3. Зараз мы з вами бачым табліцу, згодна з якой клубы выступяць у 25-м Кубку Беларусі сярод мужчынскіх каманд. Дзякую ўсім, хто сёння быў з намі, і чакаем вас 22-23 снежня ў сталічным спарткомплексе Рэспубліканскага дзяржаўнага вучылішча Алімпійскага рэзерва ў горадзе Мінску.